Нязломная Остапчук застаецца такой нават за кратамі. Пра ўмовы, у якіх трымаюць экс-лёгкаатлетку і прызёрку чэмпіянату Еўропы Надзею Остапчук, распавяла расійская журналістка Кацярына Яншына. Паводле сукамерніц Кацярыны, спартсменка захварэла падчас зняволення, але нават у такім стане, лежачы на падлозе, закрывала сабой людзей ад скразняку. Пра затрыманне Остапчук стала вядома 15 снежня мінулага года. Прычыны дагэтуль невядомыя.